Утульным гасцінцам мы едзем у Хадакова. Сюды нас запрасіў у госці мастак, пісьменнік, краязнаўца, вандроўнік, калекцыянер, аўтар перадачы «Маршруты даўніны» Уладзімір Цвірка. Тут, на вуліцы Світанкавай, у сядзібе, дзе амаль усё зроблена яго рукамі, нас ужо сустракае сам гаспадар. Вы калі-небудзь бачылі дамашні музей на Лецішчы? А сапраўдны самаробны млын? Пойдзем у госці разам. Хвала нашаму Христу. Вітаю вас, сябры. Ну і запрашаю да мяне ў хату, на маё лецішча. Паглядзець тут, як уладкаваўся я, як добра справы ў мяне ідуць. Запрашаю, калі ласачка. Ведаючы, што вы ў нас такія сталы ўжо вядоўца такой цудоўнай перадачы «Маршруты даўніны», мы то, канешне, здагадваемся, чаму тут гэтая мапа знаходзіцца. Але ці праўда гэта так? Ці гэта ідэя размясціць усе кропкі, у якіх вы пабывалі? Вось, дзякуй. Вы разумееце адразу. Для чаго гэта было? Спачатку, калі наогул гэты праект меў назву 150 залатых маршрутаў, так ён называўся па маёй Беларусі, ён друкаваўся ў 7 днях больш за 6,5 гадоў. Я гэту мапу нарисаваў, і на гэтай мапе былі пазначаны былі маршруты. І нават іх перапісаў нейкім. А потом, калі пачаў вандраваць, я зразумеў, што ўсё гэта не, гэта нашмат болей, гэта нашмат цікавей, гэта нашмат памерах вялікіх, таму што 150, потом 200, потом 250, а сёння я разумею, што і 300 маршрутаў я магу зарабіць. Ну, і наогул гэта больш за 10 000 аб'ектаў. Ну, вось, глядзіце, бачыце, якія цудоўныя рэчы, гэта, як я называю іх, акошнікі, так, гэта налічнікі, ліштвы, частка абрамлення вакна. Гэта кажа о тым, што, як бы там ні было, а чалавек вельмі імкнуўся упрыгожыць сваё жытло. Не важна чым, вышыванкай, налічнікамі тымі самымі, так, вокнамі, стаўнямі. Гэта ўсё імкненне, каб жытло выглядала прыгажэйшым. А яшчэ вельмі ім падабалася, калі яно нечым адрознілася ад суседскага. Я вельмі шмат історій ведаю такіх, калі жонка, там, бабулька казала дзеду: «Слухай, ну як гэта паглядзець на суседаў, Міколы, паглядзі, якія прыгожыя стаўні, а ты ўмееш лепшае зрабіць». А не: «А, ёлапень, ты такі стары, ідзі, шукай майстра некага, каб зрабіў». І ён: «Ну добра, я паспрабую». І яна там сварылася на яго, потым урэшце рэшт ён рабіў. І яна казала: «Боже, які ты ў мяне майстра, які ты ў мяне прыгожы і класны, які ты ў мяне выдатны». І гэта вешалі, і яна ўсіх на вуліцу выходзіла і казала: «А чаго ты вы праходзіце, не паглядзіце, якія ў мяне ліштвы? Паглядзіце». І вось гэтыя налічнікі я падымаю з зямлі, я здымаю з вокнаў, калі гэту хату бураць. Вось. І нехта, ёсць такія налічнікі, якія я прыходжу і пачынаю фатаграфаваць, а гаспадар, можа ўжо не гаспадар, можа сын гаспадара ці зять гаспадара. Ён кажа: «А што падабаецца вам?» Я говорю: «Вельмі». Мае спадар Уладзімір асабістую калекцыю беларускай чарапіцы, цэглы ды кафлі. Ты яшчэ вырабляли разцы на печы. Ну, такая кафля прыгожая, так. У вас тут такая калекцыя адмысловая, я думаю, музей любы пазайздросціць. Гэта, можна сказаць, частачка. Ну, пайшлі далей. Дамашні музей – гэта не проста памяшканне, дзе размешчана калекцыя рэчаў, а сапраўдная жывая прастора. Тут любяць бываць самі гаспадары. Сюды прыязджаюць сябры, каб папрацаваць ды адпачыць ва ўтульнай цёплай атмасферы. Пры ўваходзе ў першы пакой звяртаем увагу на старажытны герб. Ось 1224 год. Род. Гэта ваш род? Так, это Высоцкіх. Так, па маці Высоцкіх. Гэта быў рыцар Мутына. Ён прыйшоў з Францыі да нас. І на тэрыторыі Вялікага княства ён тут абаснаваўся, і з яго пашоў род Высоцкіх. Але па прозвішчу яго было Мутына. І герб яго. Ну, што тут вам паказаць? Ну, вось вышыванкі. А хто вышываў?
асаблівая такая для мяне вельмі такая кранальная рэч, якую я захапіўся і вельмі доўгі час. Ну, таксама, калі дзе бачыў, то ўсё я рабіў, каб яна мне дасталася і за грошы, і прасіў, каб падаравалі, нехта і дараваў, нехта прывозіў. Вось, вышываначкі. У мяне каля 100 вышыванак, і я спадзяюся, што я зраблю выставу. А вышывалі гэта нашыя продкі, бабулькі, дзяўчынкі, жанчынкі, таму што ёсць і дзіцячыя, яны расказваюць, што гэта вось моя дачка, калі зусім там было ёй там 10, літаральна 8-10 гадков, яна могла вышываць такія рэчы, таму што яна ўжо умела рабіць. Гэта вышываначка дореволюционная, то есть она до 17 года, 1917 года зробленая. Это 24 год, гэта ось гэта і гэта з Украіны вышыванкі. Ну, гэта, ведаеце, нейкія там сваякі прыязджалі і падаравалі, а потым яна засталася ў хаце, а потом гавораць, ну, гэта вось мы нашыя сваякі. Вельмі каштоўныя і вельмі рэдкія на сёння вышыванкі, гэта якія на чорным полі. Вось. Яны першыя расходзіліся, яны першыя выкупляліся, яны першыя нават вывозіліся, таму што у нас вельмі шмат рэчаў свой час. Ну, вось такія мы, можна сказаць, гаспадары, што мы гэта лічылі нешта такое, ну, звычайнае. Так, калі мягка сказаць. Сялянскае, не гарадское. Ну, гэта нешта такое. Ну, літаральна, прабачце, можа, не моднае, літаральна смецце некае было, а гэта каштоўнасць неумерная. Гэта праца, гэта творчасць, гэта імкненне да прыгажосці, выказаць эту прыгажосць. А тут вот у меня калекцыя паштовак навагодніх, менавіта навагодніх паштовак, старых, 60-е, даваенныя, военныя паштоўкі, зарубежныя есть паштоўкі. Ну, ось такія рэчы, всякія розныя. Ось. Ёлку мы на Новы год упрыгожваем менавіта сапраўднымі цацкамі. Ставим сапраўд... Так. Вот гэты сундучок, ён у нас з шклянымі цацкамі, поўны сундук шкляных цацак. Ну вось, розныя такія рэчы. Там вы прывозіце, бачыце, там мікраскоп, так? Жанчынка прыехала да мяне і кажа, гэта мікраскоп майго бацькі. Яна кажа, а я пераязджаю, дзеці ў мяне, яны на гэта глядзяць зусім іначай. А я разумею, Володя, што у вас ён захаваецца, што будзе, я буду прыязджаць і бачыць і нават ганарыцца тым, што я захаваўся ў нейкім музеі там у Владимира Цвіркі. Дарэчы, адна такая рэч у мяне ёсць, якая не мая. Музей, усё гэта маё. А вось гэты глобус, гэта не мой. Гэта карэспандэнтка, якая паехала жыць у Германію. І я прыехаў да яе ў дом у Мінску, ну, і паглядзеў там нейкія рэчы старыя, вось, і, ну, як заўсёды ж мяне цікавіць такі бок жытла чалавечага, вось, ну, і бачу, глобус стаіць, я яго ўзяў так у рукі, я кажу, ну, а яна ўжо паязджае, здае хатку гэтую у аренду, так, я кажу, слухай, падары ты мне гэты глобус. Яна так бярэ з маіх рук глобус, прыжымае да сябе і кажа так, не ведаю. Ну, добра, але я табе не падарую, а аддам. Гэта будзе моя рэч у тваім музеі. І я з ёй пагадзіўся. І кожны раз, як яна прыязджае з Германіі, ну, не кожны раз яна прыязджае да мяне, але бывае, што заязджае, першае пытанне, вось адтуль, звеснічак, а мой глобус астаўся, можна яго паглядзець? Канешне. Бачыце, там чарнільніцы. Таксама калекцыя чарнільніц. Гэта, ведаеце, як атрымліваюцца такія калекцыі. Вось некую рэч, яна попадае да мяне, так, вось, а потым другая рэч попадае, ну, з той жа тэмы, так, і потым, можа, трэцяя. І тады нешта мяне цапляе,
І я пачынаю збіраць ужо менавіта гэты напрамак, так? Ну і атрымліваецца такія. Вось. Ну, уже не зацыкліваюся толькі на чарніцах. Уже, каб гэтых чарніц у меня было, напрыклад, 200 или там 1000, не. Але нешта збіраецца, што ўжо такое, думаеш, ну яшчэ одну, ну яшчэ одну. І вось урэшце рэшт. А вось гэта такая рэч цікавая і... О! Дошка для пісьма. Так, гэта менавіта з габрэйскай школы. І гэта малыя дзеткі пісалі на ёй менавіта з габрэйскай школы. Одна сцяна з вышыванкамі, а другая сцяна з карцінамі. А гэта мае карціны, гэта маё, ну я не ведаю. Я так пачынаў маляваць так ужо канкрэтна, маляваць з захапленнем, і калі яшчэ вучыўся ў 10 класе. І одна только карціна засталася, вось гэтая, яшчэ ў 10 класе я маляваў, вось яна. А ўсё астатняе пазней. Вось. Потым перайшоў на графіку, потым перайшоў на нейкія габелены, потым перайшоў на... І ўрэшце рэшце перайшоў на вітражы. Вось на вітражах я затрымаўся вельмі на доўгі час. Гэта было 21 год. У меня была свая майстэрня. Я займаўся менавіта вітражамі Тіфані. Гэта такая редкая вельмі складаная рэч. А вітражы на дзвярах... Гэта таксама Тіфані. Таксама вашыя ўсе? Падымаемся на другі паверх. Гэты пакой нагадвае такую, ну, хіба што спальню. Так, менавіта Так яна і ёсць. задумаўся? Конечно. Я ж казаў пра той пакоечка, калі ўнізе, там хтосьці прыязджае, папрацуе, так, а потым паднімаецца, тут можа пераначаваць, там адпачыць, гэта такое месца. Тут зноў жа столік можна таксама папрацаваць. То бок гэта жывыя пакоі, гэта не проста такі нейкі музей, у якім, ну, нельга нічога чапаць, а тут увогуле можна пагасцяваць. Менавіта так. Поэтому ўсё гэта жылое, усё гэта выкарыстоўваецца, дзе можна паспаць, папрацаваць, паесці, там пасядзець, пажыць. Так? Слухайце, ёсць такое... А ўсё астатняе гэта інтэр'ерная рэч. Перабіла, выбачайце. Ёсць такое моднае слово, як зараз кажуць, гэта інтэрактыўны музей. Хай будзе так. Можна ўсё мацаць рукамі, браць і нейкім чынам выкарыстоўваць, а па-другое тут проста можна нават троху пажыць. Пажыць можна. А просяцца да вас пажыць? Конечно. Ростов-на-Дону прыехаў мастак і прыехала групка дзяцей. 7 чалавек і настаўнік. Так, ён таксама мастак. Он там заслужаны які мастак. Прыехаў з гэтымі. Яны малявалі тут па Беларусі, ездзілі, малявалі. І яны там через агульных нашых знаёмых дазналіся, што тут у меня музейнікі, яны прыехалі, і тут мы малявалі млын малявалі. 3 дня у меня і тут жылі. З Брэста у меня жылі доўгі час. Так. Ну, дзеці, конечно ж, маі тут прыязджае са сваімі сябрамі, знаёмымі. А даматканкі у вас адкуль? І зноў жа з дарогі, ад людзей, ад бабулек, ад дзядулек. Нешта тут роднае я маю на ўвазе з маёй хаты, ад маіх бацькоў, а нешта ўсё. А ложкі з маёй хаты, так, вот этот сундучок мамін. Вось, калі ласачка, магу паказаць сваё дзяцінства. Кінапраектар. Працуе? Так, фільмаскоп. Гэта вельмі кранальна глядзець, як на гэта рэагуюць дзеці. Дарослыя, дык яны ж успамінаюць такое, да, некалі мы, так, вось, гэта ўсё было. Так. А дзеці, гэта ж, ну, для іх незразумела, некае дзіва, там, на экране, некае карцінкі, там, гэта ўсё чытаюць. І яны 10 раз мяне просяць, каб гэта ўсё зноў уключаць. А гэта у мяне 16-міліметровая калекцыя 16-міліметровых. Для вялікага? Так, і для гэтага, да. І мы тут ставім, ну, бывае, цяпер ужо не так часта, але мы ставім, уключаем, глядзім кіно. Побач з праектамі ляжыць такая рэч, якая нас, як каталікоў, канешне, зацікаўлівае.
Гэта крыж або не крыж? Што? Гэта крыж. Гэта крыж над капліца пахавальня. Былі могілкі знішчаныя, а ўсё тое, што на могілках было жалезнае, усё знеслі на металлолом. Гэты крыж той чалавек, які, ну, можа, не ён, можа, хтосьці адпіліў. Ну, мабыць, у яго рука не паднялася крыж здаць. Так? А ён казаў, што быў на уваход і веснічкі, уваход быў. І там над гэтым быў крыжык. Так вось гэты крыжык спілавалі, все астатняе здалі, а гэты крыж застаўся ў яго. Я яго выпрасіў. Вось, дарэчы, вось такі гатэльчык. Кажуць, зноў ж легенда. Кажуць, што, мабыць, на ім сядзеў сам спадар Каўпак. Ну, вы ведаеце, хто такі Каўпак быў, да? Вось, не ведаю, праўда, не, але зноў жа, ну так, вельмі сур'ёзна пра гэта казалі. А чые фотаздымкі тут? Гэта здымкі розныя з маёй сям'і, з маіх сваякоў, і здымкі, якія зноў жа даравалі, дзесьці там прывозілі да мяне, расказвалі пра іх. Я люблю рэчы, у якіх ёсць маленькая гісторыя. А калі нават гісторыі няма, то шчыра прызнаюся, я яе прыдумваю. Таму у мяне і радзілося 150 легенд. Я напісаў на сённяшні дзень. А такі або падобны здымак захоўваецца амаль у кожнай каталіцкай сям'і. Бывае так, што людзі пачынаюць размаўляць, расказваць, успамінаць і потом пачынаюць плакаць. А што захоўваецца ў маміным кофры? А там, што на даний момент, от там было шмат вельмі даматканак, так, а цяпер менавіта такія ляжаць. А розныя яны прыходзяць і ёсць, бачыце, вон там, вельмі прыгожая. Яна тут колькі адсюль, а таму што прыгожая, я яе адсюль дастаў, вось яна такая. Так, каб было відаць. Ёсць дзесьці поўныя куфэркі, а дзесь трошкі меней. Дакрануцца тут можна не толькі да рэчаў з калекцыі, але і да творчасці самога мастака. А гэта найбольш кніжны пакой, мабыць, на ўсялякім прыстойным лецішчы, і нават калі гэта музей асабліва, павінен быць такі пакой кніжны. У вас тут захоўваецца якая літаратура? Ну, па-першае, гэта такі многафункцыянальны пакойчык. Тут і бібліятэка адначасова, і там за сталом можна нешта і працаваць таксама, і кіназал нават. Тут калекцыя нейкіх маіх здымкаў, калекцыя маёй графікі, ну і літаратура. Там вельмі шмат літаратуры тэматычнай. Менавіта по маёй працы як вітражыста у свой час, як мастака-дызайнера. Тыя часопісы, яны працуюць. Людзі прыязджаюць да мяне, бяруць там па 20, па 15 нумароў. Яны глядзяць, а чым выдатныя гэтыя журналы з нашага такога недалёкага мінулага, што яны 80% гэтага часопіса, яны тэматычныя. А сёння 80% рэкламы. Бачыце, тут вось у нас ёсць такая інсталяцыя, можна сказаць, старыя рэчы. Гэта ўсё, што засталося, вось гэта ўсё, што засталося ад цэлага палаца. Палаца Радзівілаў, Радзівіла-Монты пад Нясвіжам. Гэта была летняя рэзідэнцыя Радзівілаў, Радзівіла-Монты. Сёння гэта чырвоная зорка, мабыць. Гэта капітэлі калон. Ён быў збудаваны по праекту Карлас Пампані. Гэта адзін з маіх любімых архітэктараў, якія працавалі менавіта на тэрыторыі Беларусі. Ён працаваў таксама і з родам Радзівілаў. І ён збудаваў гэту рэзідэнцыю, гэты палац у Радзівіла-Монтах быў збудаваны з дрэва, але ён выглядаў каменным мураваным палацам. Настолькі быў таленавіта зроблены, настолькі быў ён так паданы, так там
затынкаваны, так все, што ён і белакаменны. Белакаменны перад вамі стаіць палац. А аказваецца, ён быў з драўляны. І вось гэта тое, што засталося з капітэлей верхні частак калон. Вось. І гэта ўсё ўпала ў траву, там смецце атрымлівалася, і нават нешта ўжо спалілася. Яно па 54 годзе, па 54, мабыць, апошні раз гарэў гэты палац. Вось. І ўжо яго не аднавілі, канешне, там руіны. Сёння наогул няма чаго там глядзець, акрамя парку. Вось. Ну вось, я падняў яго, закансерваваў, у сенежы вымачыў і павесіў. Ну вось, можна так сказаць, што можа, калі-небудзь будзе палац аднаўляцца, я магу прапанаваць гэты экспанаты, так, і хай людзі глядзяць, і можа нешта дапаможа. Наступныя экспанатікі гэта з Косаўскага палаца, які сёння аднавілі. І гэта часть ад гатэльчыка, спінка, гэта толькі частка. А ў сярэдзіне гэта матэрыял, які быў вось тут шмётачкамі, такімі кусочкамі быў па баках, так? І я яго зняў акуратненька, прасаваў. Тканіна. Менавіта так. І я яго зняў, вот там кавалачкі, маленечкія кавалачкі такія былі. Я іх памыў і за шкло палажыў. Чаму? Таму што ізноў жа можа гэта патрэбіцца ў будучым. Гэта ж з чаго зроблены, як зроблены, які матэрыял, якая структура там. Усё гэта дае так, малюнак, фарба, якая выкарыстоўвалася, гэта ўсё, это ўсё можа быць вельмі карысным. Так, это можна ўсё. І там ключик і... Што, ключ толькі? Так, і цвік. Вот цвік і ключик – гэта першыя рэчы, якія, наогул, калі палац быў там у руінах, так, і там, літаральна там ногою так, кірпічик, там, цэглінку, і гэты ключик, і гэты цвічок, вот, менавіта гэта вот інсталяцыя з Косаўскага замка. А далей там гэта ўжо калаўроты, частачкі, дэталі, так, гэта. Ну, і зноў жа, бачыце, натура Плюшкіна. Не мог я прайсці міма, ўсё падымаў, і нарэшце рэшт вось яно такое атрымалася. Там маі мастацкія фатаграфіі, я так іх магу назваць. Дарэчы, вось первая фатаграфія якая, я вось, кажуць, там шчасце шукаюць, так, менавіта ж шукаюць, а я ведаю, дзе цэлы склад шчасця. І все гэта выпадкова, і зноў жа той выпадак у жыцці, так, у лёсе людзей бывае. Гэта выпадак, што... Дарэчы, сінагога ззадзі, сінагога пераробленая пад склад. Ну, і вядома ж там... А пачаму не можа шчасце так дажыць? Там що заўгодна, так? А ў версях гэтае акно ўзялі, савецкае... Як сказаць, такую шыльду, там, наверное, жыццё, там, радасць, шчасце, нешта такое было. Менавіта шчасцем взяли і забілі. Ну, вось бы. Але глядзіце, асаблівасць такая у гэтым здымачку. Глядзіце. Дарога да гэтага склада зарасла травою. Нікому не трэба шчасця. Сімвалізм. Пад столяй размешчаны выявы некалькі гербаў. Ну, гэта, па-першае, мая радзіма. Мая радзіма – гэта Возерская, гэта мір. Чаму я вельмі часта называю мая радзіма мір? Таму што я радзіўся менавіта ў міры. Радзіўся ў міры на Новы год. У мяне ў паспарце запісана 1.1. Вось, і было вельмі складана надвор'е, а мама яшчэ захварэла. І мы прабылі ў міры у сваякоў, спачатку ў лякарні, а потым у сваякоў сваіх больш за 3 месяцы. Вось, таму я лічу месца народзінаў сваіх, гэта мір, так? Вось, а потым ужо пераехалі на хутар каля Возерска, а потым ужо ў школу пашоў, пераехалі Возерска, Так гэта і атрымліваецца вот гэта вся мясцовасць паміж мірам і Несвіжам. Там гербы Несвіжа і міра.
Вось. І міры потом вучыўся ў школе. Вось. Нясвіж вельмі часта ездзіў туды. Папа працаваў. А ў версіях гэта я придумаў герб для Хадакова. Там буковка Х такая, знаете, вот две такие стрелочки, адносіны паміж людьми, такие, так, и они связаны паміж собой. И характеры бывают такие спокойные, белые, такие, так, становчие, а есть адмоўныя такие, некие такие, может быть, характер у людей больше такие экспульсивный, может, такие, так. Ну, але все равно адносіны існуюць. Ну и все, это зеленое там такое раслины, что яны, праца людей, ну вось такі герб. А ўнізе крыж бачыцца, там нічога не. І адначасова крыж. Да, адначасова крыж гэта ўсё і праца, і некае, ну не ведаю, цяпло, сонца, так, гэта ўсё складнікі жыцця нашага. Вось. Ну і такое атрымалася, так. А ўнізе гэта мой лагатып, які я вельмі доўгі час я падпісваў свае працы, графіку сваю, нават на вітражах мае такое. Вось, дарэчы, там у галочку мае вітражы яшчэ экспанаты. Это што можна і шкла зрабіць. Завязаць літаральна ў вузлы шкло. Як толькі заходзім у пакой, вочы разбягаюцца ад колькасці гадзіннікаў. А з чаго пачалася? З якога гадзінніка пачалася гэта калекцыя? Пачалася менавіта вот з гэтага гадзіннічка. Таму што ён вісеў у маёй майстэрні. Невялічка такая моя майстэрня была на Кашавога. І ён заўсёды вісеў там, заўсёды бачыў мой час працы, а ён заўсёды пачынаўся вельмі рана, таму што я жаворанак. Вось я вельмі рана ўстаю і вельмі позна лажуся. Вось. І калі туды сходзіў з майстэрні, а калі заходзіў з майстэрні, чамусьці мне здавалася, што я аставлю гадзіннік, а ён будзе далей ісці і можа нават яго механізм зносіцца. Гэта я так, ну, так да яго я з павагай адносіўся. Я яго заўсёды дастанаўліваў. А потым была такая цікавая, такая у мяне выказваўся так, што кажуць, нельга час прыпыніць. А калі ён ішоў, я падходзіў, так астанаўліваў маятнік, кажу, глядзі. Я прыпыняю час. Вось. Ну, ён прыйшоў першы, а потым, як звычайна, астатнія рэчы, нешта я там, не важна што, колы ад васка, ці там прасы нейкія, ці там, не ведаю, там каўры ці вышыванкі. То же самае, нейкія гадзіннічкі такія траплялі да мяне. У зімні час я іх рамантую. Тады, калі вечары доўгія. Атрымліваецца? Атрымліваецца, но я скажу, што гэта вельмі складаная праца, таму што гэта, ну, я не гадзіннікавы майстар, але нешта мне падабаецца разбіраць і збіраць. Ну і атрымліваецца, як у дзіцяці малога. Я нешта застаецца, ён працуе, а дзеталька застаецца нейкая, але ўсё роўна працуе чамусьці. Вось. І вось тым гадзіннічку, які у вас за спіной, я там адрамантаваў менавіта толькі бой. І ён вельмі прыгожа б'е. Мы абавязкова трэба яго ўключыць, як ён б'е. Вельмі прыгожы бой, такі кранальны. Давайте паспрабуем. Давайте паспрабуем. Адкуль ён у вас? Сейчас. Ну гэта ж цуд. Это голас мінулага. Это трэба разумець, што голас мінулага гэта. Вось. Гэта падараваў мне калекцыянер, які займаўся калекцыяй тоже таксама розных старых рэчаў. І ён мне падараваў, таму што я яму одну рэч падараваў. Гэта, ну, можна сказаць, сакрэт. Ён кажа, выбірай.
Ай, нешта такое вісела да мяне бліжэй. Я яго і забраў, гэты гадзіннічак. Вось, і ён не працаваў, я адрамантаваў толькі бой на сённяшні час. Не ведаю, буду я рамантаваць і ўсе гадзіннічкі, не ведаю. Вось, а гэты, ну, падаецца, калі адрамантаваў я ўжо бой, так можа я адрамантую яго і сам механізм. Мне таксама вельмі цікавая такая рэч. Я думаю, што можа з цягам часу я напишу легенду про гэта. Дарэчы, у мяне есть легенды, некалькі легенд, менавіта про гадзіннікі. А на циферблаце стрелкі паказваюць той час, калі недзе пры нейкіх абставінах гэты час спыніўся. І мне падаецца, што яго кранаць, каб ён далей пайшоў, я не ведаю, можа, я не маю права на гэта. Я так, можа, скажу. Таму мне гэта вельмі кранальна глядзець на гэты циферблат, і што менавіта стаіць менавіта такі час. Ён зафіксаваўся і стаіць так. Ну вось, пра гадзіннічкі. А ці карыстаецеся вы керасінкамі, якія тут у шматлікай колькасці вісяць? Вы ведаеце, было некалькі момантаў так, што сябры, вось менавіта гэтым, што сябры ці свечка была. Нават мы у ставок запускалі свечкі на ваду, было вельмі прыгожа. Там у альтанацы таксама. І карысталіся менавіта, таму што свечкі бывае надвор'е чушкі з ветрам, так мы бяром з сабою такі ліхтарык і запальваем яго. А гэта ж з газам, таму запальваем, і ён гарыць, і таксама абставіны такія. Асяроддзе такое трошачкі казачнае, трошачкі чароўнае. Якраз пад легенды. Так, менавіта так. І нешта такі. Адразу я ўжо заўважыў, што некія такія атрымліваецца умовы, што толькі нешта баяць адзін аднаму, распавядаць нешта цікавае. Так. А музычныя інструменты адкуль? Збіралася адно, потым другое, трэцяе. Я ўжо зразумеў, што гэта ўжо будзе такі музыкальны вугалок. І адначасова гэта ўжо пашоў здымачак маёй дачкі старэйшай, якая сёння таксама піша, уже аранжыруе, займаецца аранжыроўкай песень. Значит, а ўнізе гэта 2 дыскі, якія ад Мулявіна, падаруначак. А побач дыск, вось і вы абяцалі, што зноў прыедзеце, я вам распавяду, адкуль дыск Высоцкага ў мяне. І гэта, коротка скажу, што гэта з яго рук, гэты дыск. А ніжэй, гэта чым я хварею ўсё сваё жыццё. І я некалькі разоў задаваў сабе пытанне, калі я вырасту з гэтых штонікаў. Не ведаю, не вырастаю. Я смокаў люблю і сёння, і я іх слухаю, і не ведаю, пры розных абставінах, мне падаецца, яны заўсёды умесныя нейкія. Дзеці, сумуеш? Выдатна, калі смокі. Радуешся? Выдатна, што смокі гучаць. Вось таму мне вельмі падабаецца. Вось гэты гармонічак – это ручная праца. Это не купленая рэч, это чалавек змайстраваў гармонік. Ён же складаная рэч, это ж. А вось бачыце, змайстраваны. А там у версе ляжыць, яшчэ не рэстаўраваны, ляжыць тоска. Это вельмі знамениты гармонічак, невялічкі такі. Я не ведаю, былі яны разных памераў. А вось эта маленькая тостачка, яна прыйшла з Германіі пасля канца Другой сусветнай. Кожная беларуская хата мае чырвоны кут, дзе захоўваюцца сямейныя абразы. Гісторыя і, можна сказаць, хай сабе будзе легенда, менавіта пра гэтыя просценькія абразы. Былі куплены пасля вайны 2 абразы, менавіта куплены ў адзін дзень адным чалавекам. Але адзін абраз менавіта в адзін дзень астаўся в адным доме, а другі паехаў у суседнюю вёску. І застаўся ў другім доме. Яны паміж сабой былі брат і сестра. І яны ў мяне сустрэліся праз 52 гады. 52 гады яны былі ў розных хатах.
Калі маіх бацькоў не стала, я забраў абраз з хаты. А гэты абраз, гэта быў мой дзядзька родненькі, дзядзя Владзік, і яго сын узяў з хаткі абраз і сказаў, ну, калі, я говорю, вось было бы недрэнна, каб яны былі побач. І ён кажа, ну, ты свой абраз мне, вядома ж, не аддасі, а я табе яго падарую, вось, майго бацькі. І ён падараваў абраз. І атрымаецца, што ў мяне яны сустрэліся через 52 гады. Гэта моя канструкцыя. Я менавіта так сканструіраваў яе, а ўжо печнік складаў, ну, я яму дапамагаў там, канешне. Вось, гэта стаяк ці грубка, і яна асобна грэе, а побач камінчик. Гэта такая атрымалася вельмі кампактная рэч, яна не займае месца вельмі шмат, а адначасова з другого боку яна дзеліць памяшканні на два, гэта памяшканне вялікае на две часткі, уваходная такая кампазіцыя, а здесь болей. А галоўнае, што цікава, што на такое вялікае памяшканне камін пабудаваны так, што яго экран б'е ў гэты бок, і тут вельмі хутка нагреваецца паветра. Вельмі цёпленька атрымліваецца. Тут вот, калі камін. Яго нават мы запальваем улетку вечарамі. А яшчэ там у мяне такая есть таксама інсталяцыя са свечак, вельмі много свечак, толстых таких буйных свечак. Там, я не знаю, может 7, может 9 свечак. І там яны ставяцца, все запальваюцца. І оттуда з каміна ідзе святло. Вось летом цёмна калі, ідзе святло оттуда ад свечак. Гэта так цудоўна. Ні ў кога не бачыў. Можа, ідэю таксама, можа, хто-нибудь паспрабуе. Але вы вельмі здорожкі. То есть летом цёпла, так? А хочацца, каб з каміна ішло святло і менавіта святло. І свечкі гэтыя даюць гэта святло. А чым аздоблены камін? Што гэта за рэчы, вось такія, якія набітыя? Я не магу зразумець, для чаго. Вось гэтыя каласнікі, яны так называюцца, ад прасаў. Там усярэдзіне яны ляжаць на нізе, і на гэтых каласніках ляжаць вугольчыкі. Вось. І яны, бачыце, розныя. І яны самі, здаецца, навошта рабіць розныя і такія, яны ж прывабныя, яны мастацкія. І я, калі дастаў адны, другія, трэція, зразумеў, што яны не павінны схаваны быць ад чалавечых вачэй. Я іх выцягнуў сюды. Яны асобна, бачыце, працуюць як інтэр'ерныя рэчы. А прасы, гэта, есть прас мамін, і там у тым прасе тыя вугольчыкі, якія калісьці працавалі, яны захаваліся, яны там ляжаць. Вось, таксама прыемна. Вось. Не дзіва, што на такім лецішчы нават кухня выглядае як ілюстрацыя да нейкай казкі, якую напісаў гаспадар. Зараз крочым туды, дзе старыя рэчы атрымліваюць новае жыццё. Гэта майстэрня. Так я яе называю. Одна из майстэрень, тому што і майстэрня яшчэ і наверсе ёсць. Вось. Сюды прыходзяць рэчы, сюды я іх прывожу, тут яны нейкі час жывуць. А потым я іх пераношу. Мне так падаецца, што вось гэта рэч павінна менавіта ось там быць. Гэтая рэч павінна там быць. Нарэшце рэч ужо там усё запоўнілася, яны тут засталіся нейкія рэчы. А адкуль у вас гэтыя колы? Што там за колы у вас такія цікавыя, вялікія? Як сцвярджаюць тыя, хто мне гэты млын падараваў, яны сцвярджаюць, што гэта менавіта сядзібы Тышкевічу, графа Тышкевічу, так, спадваложана. Вось, там, дарэчы, жорны драўляныя. Не каменныя, а драўляныя. Яны дубовыя, і там такая насечка з металу, жалезная насечка такая, і менавіта гэтай насечкай пераціраюцца зерняткі, так? А гэтае кола, калі побач, гэта кола зроблена са шпону бярозавага і склеена. Гэта аўстрыйскае кола з нейкага рэдуктара. Я дакладна не ведаю, і той, хто мне ізноў жа падараваў яго, ён таксама не ведае дакладна, але мне падаецца, таму што там трошкі скошана зубы, гэта рэдуктар нейкі быў, а гэта драўляная шасцяронка. Я разумею, колькі яна працавала,
і яна збераглася, то есть дрэва, бяроза, она збераглася. Шмат рэчаў, якія, ну, можа, незнаёмыя шырокаму колу гледача, так? Ну, яны забыліся ўжо, таму што ёсць экспанаты, якія нават у сённяшні час не выкарыстоўваюцца, але я сустракаўся з брыгадай, якая гэту рэч выкарыстоўвае сёння. Я вельмі здзівіўся. Я кажу, ну, дык сучасныя нейкія прылады. Яны кажуць, сучасныя гэта, вось гэтая рэч, гэта рэч. Напрыклад, Я што вас гэта зараз, была за рэч? я вас, да, зараз я вам покажу. Ось яна. Ці вы адразу скажаце, што гэта? Я думаю, гэта інструмент будаўнікоў, якія, можа быць, робяць гладкай зямлю перад тым, як пакласці некую плітку альбо засеяць траву. Ну, вось нешта такое, не? Ну, будаўнікі так, але трошки вышэй за зямлю. Вышэй, то выраўніваюць, можа, паверхню. Ой, цікава складваецца размова. Яшчэ вышэй. Яшчэ вышэй. Так, што ж яны могуць зрабіць? Сучасныя будаўнікі. Наогул выпрацавана. А тут вы бачыце яшчэ не, таму што драўніна была мацнейшая, яна працавала. А можа... Малюнкі на сценах, калі... Я ж кажу, яшчэ вышэй. Ну што, вышэй там столя будзе. Ну, яшчэ вышэй? Вышэй будзе ўжо дах. Менавіта дах. Менавіта дах. Так, а што яны робяць на даху? Раней крылі чаротам ці саломай дах. І калі лажылася саломай чарот, то ён быў, ну, на першы погляд, не такі ўпарадкаваны. А гэта зручная такая цёрачка называецца, так? Яна падбівалася, саломка. Вот ляжала так, і вось так падбівалася. І яна, вот так саломка укладвалася, вот так роўненька радочкамі. Падбівалася. І рабіліся крышы вельмі прыгожыя. А чаму сёння выкарыстоўваюць гэта? Таму што некаторыя музеі, напрыклад, Строчыцы, так. І нават, што ў нас, наносы і ў дудутках, там крытыя чаротам крышы. І сёння, менавіта сённяшнія будаўнікі выкарыстоўваюць гэтыя цёркі, яны шукаюць. Бачыце, як вырабленая? Так. І вось гэта вот так вот падбівалася. Вось так падбівалася, саломка падбівалася. І яна рабілася роўненькая, такая прыгожая. Дах рабіўся. Менавіта шырота і гэта. Вось. І, канешне, я паказваю гэта і кажуць, да, гэта некая там, можа, бялізну там на рэчцы, там нейкі типа праніка. Не, гэта вось якая рэч. А як называецца? Гэта падбіўка, ці там, как мне казалі, у якіх я адну браў, яны казалі, гэта падбіўка, ну, ці радоўка. Да, я ўжо не памятаю так. Ну, можа, і нават забываюць, як гэта рэч называлася. А падбівалася, менавіта падбівалася. Можа, гэтаму і кажуць падбівачка. Гляджу на гэту зорку і думаю, з аднаго боку зорка, а з другога боку нейкая она такая, ну, вельмі калючая. Так. Што гэта такое? Ну, гэта такая рэч, можна сказаць, падчас вайны выкарыстоўвалася, так? Перад тым, ну, як ведалі, можа, выведка была зробленая, што менавіта па гэтым полі будзе ісці конніца. Менавіта перад тым, як яна пойдзе, на возе ехалі па гэтаму полю, так, і раскідвалі з возу менавіта гэтых ёжыкаў. Ну, я так называю яе. Вось, раскідвалі гэта ёжык проціў конніцы. Ёсць ежы проціватанкавыя, гэта вялізныя такія збудаванні, ну, танк. А гэта маленькія такія, але яны вельмі шкадлівыя. На іх, калі наступаў конь, то ўсё. Таму што, ну, як я так цікавіўся, што конь мог нават, у яго магло быць 5 куль, а конь яшчэ працаваў у баі. Ну, в розныя месцы пападалі кулі, і ён яшчэ працаваў. Але калі ён шкодзіў ногу, капыток шкодзіў, то ўсё, гэта ўжо не быў баявы конь, яго здавалі ў вёску, яго там, ну, яшчэ горай там забівалі. Вось, таму ён менавіта для гэтага, каб коні шкодзілі
шкодзілі ногі. Ну і, канешне, вершнік таксама, конь, калі спатыкаўся, вершнік таксама ляцеў на гэтых ёжыкаў, таксама шкодзіўся, он же такія калючы. Ну, я спадзяюся, што яна не была выкарыстана ў прамым сваім назначэнні. Так спадзяюся, вельмі спадзяюся. Музейчыкі, калі прыязджаюць, яны адразу меня вельмі хочуць нешта купіць для сябе. Ну, я наогул з свайго музея ні адной рэчы на сённяшні дзень, як там будзе заўтра, не ведаю, але на сённяшні дзень я ні адной рэчы не прадаў. Ні адной. Дарыў так, сябрам, вось, суседзям мог падарыць, там у баньку нейкае калясо, нейкую прас там мог падарыць, так. Прадаваць не, таму што, ну, я збіраў іх не для нейкага там, так, некага прыбытку, не рабіў для гэтага. Я збіраў, каб захаваць, самае галоўнае, каб гэта захавалася. Спадар Владзімір, слухайце, ну, такі прыгожы музей, такая прыгожая ўвогуле тэрыторыя на вашым лецішчы. Але ёсць нешта адмысловае, чаго не ўбачыш, ну, нават не ў кожнай вёсцы беларускай па цяперашнім часе. Адкуль у вас тут млын? Ну, трошки, прабачце, Вікторыя, я вас папраўлю, сёння у вёсках іх і няма наогул. Таму што калі дзесьці стаіць, як у Брестскай вобласці, Мінскай вобласці два млынкі ёсць, но яны зусім уже зразумела, што нават іх, мабыць, ніхто і не возьмецца аднаўляць, а так іх наогул няма. Да недаўняга часу трошки было, але іх звезлі па музеях, нешта адрэстаўравалі. Вось тая і справа адбылася і са мною, так? Я наогул ўсё маё дзяцінства прайшло з відам з вакна сапраўднага вялізнага млына, 4павярховага ветравога млына. Драўлянага? Драўлянага, так. Ён быў менавіта ветравога, не вадзянога. Ён быў бачны з майго пакойчыка, дзіцячага пакойчыка, з вакна, і калі я ўсхопліваўся зранку, чамусьці гэта ў мяне у памяці адбілася, што менавіта ранку я падымаўся, і адразу да вакна, і адразу мне вельмі хацелася ўбачыць, кружыцца ён ці не. І цікава, што, ну, можа, гэта не так, но мне чамусьці падалося, што ён заўсёды круціўся, заўсёды працаваў. Вось, і потым, як я гэтае лецішча создаваў па праекту, а праект гэта быў абавязкова, каб тут было дух, гісторыя менавіта беларускасці, каб гэта тут нешта васаблялася, не ведаю, ад таго, што тут сустракаліся людзі, там, не ведаю, тэатралы, літаратары, пісьменнікі, паэты, мастакі, архітэктары. Яшчэ мне вельмі хацелася, каб гэта тут нейкая, тут была такія, ну, вядома ж, сам сабранне рэчаў старажытных, этнаграфічных, але некая такая асаблівая рэч. Ну і вось я думаў, і нарэшце я вырашыў, ага, я пабудую млын. І вядома ж, той вялікі млын, адзін в адзін, канешне, тут можна было паставіць, але гэта было бы, ну, недарэчна неяк, таму што ён тут бы паўлецішча заняў бы, таму што ён вельмі вялікі, это 4 паверхі млын. І я вырашыў, што я знайду матэрыялы, знайду чацяжы і уменшу яго, напрыклад, 4 разы. Вось, я пачаў збіраць, я забіраў матэрыялы, вывучаў гэта ўсё, ездзіў тыя самыя дудуткі, ў тыя же самую строчыцу. Асабліва строчыца мне падабаецца з яго ідэяй, якія лакоткі калісьці залажылі. Вось лакоткі, я не знаю, ім ўжо пры жыцці павінны помнік ставіць, што яны такі музей создалі, таму што гэта наогул такі беларускі скансенс, гэта выява выключаная для Беларусі. Вось, гэта не прыклад дудутак. Дудуткі – это камерцыйная нешта такая рэч, хаця і яна і павінна жыць, і павінны людзі таксама займацца такімі справамі. Вось. Так год, роўна год, ну, можа, трошкі болей, я працаваў з архівамі, з матэрыяламі збіраў. І ў гэты час, а вядома ж, калі нечым займаешся адным, вядома, находзіш суразмоўцаў нейкіх аднадумцаў, так? І
мне пашчасціла сустрэць чалавека, які кажа: слухай, Володька, а вось ты ведаў, што ў Брэсцкай вобласці ёсць яшчэ захаваўся самы маленькі млын Беларусі. Як? Я загарыўся гэтай справай, паглядзелі мы, знайшлі здымкі, я зразумеў, што вось тое, чаго я шукаў. Але ж ён у Брэсцкай вобласці, у Драгічынскім раёне, далёка, не мой. Вось, і наогул жывелі ён, таму што ў меня былі здымкі за 12 год, не за 12, там где-то атрымлівалася каля 10 гадоў ад таго, што дымак зняты быў, і я убачыў яго. Вось, то есть, невядома, што з ім здарылася за гэта 10 гадоў. Ну і пачаў шукаць, нарэшце рэшт я знайшоў, і потым я туды паехаў. То есть я в першую чаргу я даведаўся, што ён жывы, што ён стаіць. Вось, і паехаў туды. Ну і з гаспадынькай мы зрабілі дамову, ўсё як палагаецца аформілі. Вось, ён быў куплены мною. Вось, і ён быў, конечно, вельмі дрэнным стане. Вельмі дрэнны. Хоць ён працаваў до 72-го года, але ён быў вельмі дрэнным стане. Вось. І я толькі, дзякуючы таму, што адкрыў дзверы у млын, і я зразумеў, што трэба яго купляць, што трэба яго перавозіць, і што можна ім займацца. Гэта яго механізм, а он увесь захаваўся. Дзякуючы апошняму гаспадару, які дах зрабіў добры дах. Ён не зацякаў, не сапсаваўся гэты ўнутраны механізм. Все, я яго перавёз, ён быў вельмі дрэнным стане, паўтаруся, атрымалася, я яго разабраў, атрымалася 2 прыцэпы зубронка. Усяго. Ну і машыне яшчэ накідалі нешта. Ну, не ўсё ж мы везлі тое, што больш захавалася, сам унутраны механізм. Вось. А ўсё астатняе было зафотаграфавана, замалявана і знятыя памеры. Вось, прывёз я гэта ўсё, злажыў у майстэрні сваёй і доўга хадзіў вакол гэтай кучы і думаў: Господи, ты, Боже мой, ты вось разваліў млын, а ці зробіш ты? А калі не зробіш, дык гэта ж забіць цябе мала за гэта, хлопец. Таму што, як, там стаяў, як бы не стаяў. Ну і ўсё, даў сабе слова, што яго трэба аднавіць. І я над ім працаваў год і 10 дзён. Чётка зафіксавана з таго часу, як ён да мяне прыехаў, і калі першы раз он закруціўся, то есть быў змантаваны, а гэта атрымалася так, што я яго зрабіў поўнасцю. І добры быў вецер. А яшчэ былі не такія высокія дрэвы. Гэта быў 13-й год. Не такія высокія былі дрэвы і не было столькі забудоў. Гэта больш адкрытая была прастора. І калі добры вецер, то ён закружыўся. І я скажу, што я як малое дзіця візжаў ад радасці. То, што ён працуе, то, што ён... я яго зрабіў так, як ён і быў. То есть, ўсё атрымалася. Год і 10 дзён. І ён запрацаваў. Вось. Усё зроблена адзін у адзін. Я там вам пакажу адну асаблівасць, которую я дазволіў сабе зрабіць, маленечкую. Яна не датычыцца яго тэхнічных нейкіх асаблівасцей. Там вакенца зрабіў, каб больш было светла. Вось, усё астатняе адзін у адзін. То есть по тых замерах, по тых чацяжах, по тых здымачках все было зроблена. Нават дрэва было тое, якое было там. Дуб, значит дуб, асіна, асіна, бяроза, бяроза, ёлка, ёлка. Значит, мы хваёвыя дрэвы. Менавіта так было. Што было самым складаным у аднаўленні млына? Аднаўленне, дзякую за пытанне. Самае было складанае аднаўленне – гэта паваротная платформа. Тая, якая вон унізе там. Гэта паваротная платформа. Складана было ў тым, што яна была зроблена без адзінага цвіка. Гэта столькі дэталей. Яна сабраная была. Там драўляныя цвікі былі дубовыя, але ж менавіта зарубкі, засечкі, гнёзды нейкія сапражэнні гэтых дэталей не пазвалялі гэтай паваротнай платформе разваліцца. І гэта было для мяне вельмі складана. Чаму? Таму што я разумеў, што я нешта не зраблю не так.
Гэтая, хоць ён не такі вялікі, але гэта штуковіна можа зваліцца і разбіцца. І моя праца і наогул зноў жа тая думка, што я дзесьці разваліў, а тут не зрабіў. Вось. І калі я зрабіў гэтую паваротную платформу, і я зразумеў, што ўсё атрымаецца. А яшчэ, калі гэта яно там заклініваецца, гэтыя ўсе рэчы, гэтыя ўсе дэталі заклінваюцца, калі на паваротную платформу паставіць цяжасць млына. Вось гэты вес гэтага млына, ён как стаў, усё сразу стал на свае месцы. Гэты ж млын, ён паварочваецца вот так. Напрыклад, з тога боку вецер. Дышлам паварочваеш млын на гэтай паваротнай платформе, так называецца паваротная платформа. Гэты млын можна развярнуць у любы бок, адтуль, адкуль вецер. А мы можам яго троху паварушыць? Крылы можам, а той, там трэба такія. Я з вами не паверну, трэба хлопец які-небудзь. Трэба 2-3 хлопцы. А крылы, конечно, можам. На сонцы. О! Да, тарэчы, гэты млын вандраваў. Ён першы раз вандраваў з лагічнага раёну да мяне сюды. А ў 22-м годзе прыехалі музейшчыкі з Маладзечна і кажуць, мы дазналіся, што у вас такі млын, і што ён працуючы. Прыехалі, праведалі, сапраўды ли працуе. Яны кажуць, вось вы нам дайце млынок гэты на выставу у Стоўбцы ў 22-м годзе на дажынкі. Я вырашыў, хай павандруе млын, тут яму стаяць, хай прагуляецца да Стоўбцаў і назад. Бачыце, тут што было роднае, што было менавіта яго, бачыце, вот гэта ручачка, гэтыя клямачкі, нават замок гэты, гэта ўсё роднае яго, гэты ланцужок. Вось, з гэтыя завесы. А ўсё астатняе замок нават працуе. Век. Вось такая лесвіца. Той механізм, які захаваўся, ён, я ўжо казаў, працаваў да 72-го году і пасля 72-го году. Хоць млын і стаяў, а механізм увесь быў не пашкоджаны. У ім рэдуктар 1889 года. І ўсё астатняе дрэва, а рэдуктар железны. І ён гаспадар яго прывёз гэты рэдуктар з мяжы паміж Аўстрыяй і Польшчай. І я пытаўся, як гэта такі, а ён, мабыць, болей за 200 кілаграм, можа 220, можа і 2,5 сотні кілаграмаў, так? Што як ён прывёз? Адказ быў вельмі просты. Люди помогали. Люди дапамагалі па ўсёй дарозе, яму грузілі, здымалі там несці, там давалі падводы яму там. Што табе распавядаць? Люди дапамагалі. Таму ён прывёз яго. Вось. І яшчэ было сказано тады, што гэта атрымліваецца у той гаспадынкі, у якой я купіў млын. Гэта быў яе цесць. І яна кажа, што ён гэты млын пабудаваў адзін. Вядома ж, там, так як і мне, доскі пілавалі людзі, канешне, так. Там дабывалі мне дуб, які з дуба зроблена паваротная платформа. Таксама людзі мне памагалі, там распілоўвалі і прочае, усё. Вось, падымалі той же самы рэдуктар, мне дапамагалі падымаць. Дзе ж я адзін падняў, канешне. Але сам млын ён будаваў адзін. І я так думаю, пасля ўжо таго, думаю, а я магу адзін пабудаваць?
І я ўзяўся адзін будаваць яго. І атрымалася. І атрымліваецца так тоже, што атрымалася так, што дапамагалі мне людзі, але ўрэшце рэшт все гэта я зрабіў адзін. Менавіта адзін. Вось. Ну, былі побач кот Пушок і сабака Америка. Такія две былі істоты. Чорны Пушок і рыжая Америка. А чый фотаздымак тут вісіць на сцяне? Гэта менавіта вось гэтага гаспадара, які гэты млын пабудаваў. Кастанцін Іванович. Вось, ён доўгі час працаваў сам. Ну, можа, ён там быў уже старенькі вельмі. Вось, ну, менавіта так было, што не пасля смерці яго ён яшчэ жыў быў, уже займаўся працай на млыне яго сын. І вось гэты сын працаваў менавіта до 1972 года. Вось, а потом ён стаяў, закінуты. А калі апошні раз на ім рабілі муку? Апошні раз гэта было у 22-м годзе. То ўжо застаяўся? Трэба калі-небудзь. Але ж бачыце, як вот, ну, трэба шчыра сказаць, на сённяшні дзень вельмі шмат будоў кругом. Вельмі вялікія дрэвы. І яны пабольшалі не то, што там падраслі, так, а яны у шырку, так. І вось, і ўсё меней і меней такога прамога паветра. Вось. А также млыны ўсе стаялі на адкрытых прасторах, на пагорках, на ўзвышшах, якія пазвалялі, вось дазвалялі дзесьці стаяць, будаваць, менавіта будавалі. А яшчэ будавалі, так ставілі млын, каб нішто не пераскачала. Не лес той же самы. Конечно, я тоже ставіў млынок гэты на самым адкрытай прасторе на той час. А сёння ўсё гэта зарасло, канешне. І атрымалася так, што ён трошкі меней паветра. Але гэта больш зімою, калі менш лісця, восенню, зімою, вясною. Вось тады. І ў мяне ёсць такія відэо, дзе ён круціцца, дзе ён працуе. Ну, выдатна. А ў 22-м годзе гэта на Дажынках, там дзяўчаты яго і вецер нейкі лавілі, таму што там была прастора, плошча, адкрытая прастора была. Ну і недзе самі круцілі трохі крылы. І бачыце, вось атрымалася, што вось такія яны нарабілі такіх кулёчкаў з мукой, уже як падаруначкі такія. І гэта тут мука менавіта з гэтага млына. А вось гэта вакенца маленечкая, гэта не нейкі там, прабачце за сучаснае слово, прыкол, так? Гэта відавае акенца, глядзець, як круціцца, крылы крутяцца, мах крыла, так называны, так? І мельнік, калі працаваў на млыне, ён глядзеў мах крыла, і калі крылы вельмі добра круцяцца, хутка, ён вось гэты тормоз, вось ён тормоз, вось, справа. Ён так з рукоятку мог прыпыняць гэтыя крылы, тармазіць. А чаму трэба было тармазіць? Таму што калі хутка вельмі крылы круцяцца, то выбіваецца зерня з-пад жорнаў. Выбіваецца цэлае зерня, яно не перамолваецца так. А трэба нейкі, ну, рух крыла павінен быць нейкі адзіны і вельмі, ну, патрэбны, так, рытмічны, патрэбны для таго, каб менавіта шла мука. Вось, і таму прытарможваліся крылы. І тады ўсё было добра. Яшчэ такая асаблівасць. Вось я кажу пра муку, а тут, бачыце, крупадзёрачка зробленая. Крупадзёрачка. То есть вось яна і на полу тут рассыпаная, так, і ў гэтых мешочках падзёрка. Тут есть маленькая такая барашка, такі вось такі, вось ён, так? І гэта маленькая прыладка, якая дае магчымасць падняць пабольшаць зазор паміж жернавамі, гэтымі каменнымі, і паменшыць, так? І чым меней, так, чым меней зазор, тым мука будзе дробненькая, ну, і на аладкі, на хлеб, так? А чым болей
Это будзе крупадзёрка, гэта значыць ужо жывёла нейкая, птушка ў хаце, там нешта запарыць парасяці у чыгунку. Гэта ўжо другая справа. І вось гэты барашка паварачваецца, гэтая гаечка, і жорны, верхні жорнаў падымаецца, ці апускаецца, гэты зазор рэгуліруецца таксама. Ну, гэта таксама, я калі гэтыя асаблівасці такія пазнаваў, то ну, гэта было цікава. А галоўнае, бачыце, галоўнае хочацца сказаць, што людзі нашы страшна таленавітыя. Это ўзяўся чалавек, пабудаваў млын. Ну, там, да, калектыўна, канешне, там хто-то кіраваўся. А гэта, бачыце, адзін чалавек. І ён, мабыць, на той час, ён упэўненасць, адчуваў упэўненасць, што ён можа гэта зрабіць. Смелость. Это вельмі важна. Вось. Ну, конечно, смелость, да, ўзяцца, але ж яшчэ і трэба разумець, за што ты бярэшся. І вось, бачыце, гэты чалавек разумеў, за што ён браўся, ён гэта ўсё зрабіў. І ўрэшце рэшт, бачыце, з 1935 па 72 млын працаваў. А самы маленькіх млынаў было шмат на Беларусі. А з цягам часу і падчас вайны, і потым ужо не трэба, нам былі такія збудаванні, ўжо ж мы электрычна у нас. Так, і там нейкія паравыя былі, ўсё гэта, рухавікі, так. А гэта ўжо нам не трэба. І мы разбуралі, і кідалі, так. Вось, і рэшце рэшт у нас не астаўся толькі адзін гэты млынок. І сёння ў яго такі незвычайны статус. Адзіны в Беларусі самы маленькі ветравы млын, працуючы притом. За 1 гадзіну немагчыма распавесці пра ўсе цікавосткі гэтага чароўнага месца. І калі вы хочаце даведацца болей, то завітвайце ў госці да спадара Владзіміра Цвіркі, а таксама вандруйце з ім разам па маршрутах даўніны. Ну а мы пакуль не ведаем, куды павядзе нас вандроўная наша дарога. Але ведаем, што наперадзе ізноў нешта вельмі цікавае. Да новых сустрэч! Хвала Хрысту!